Няхай святло ваше так свеціць перад людзьмі, каб бачылі вашыя добрыя ўчынкі і хвалілі Айца нашага, які ёсць у нябёсах. Паважаны отец Сергей, дорогие святары, дорогие сестры законные, дорогая семья наших кандидатов до святарства, дорогие диаконы, дорогие браты и сестры в Христе. Сегодня эта парафия, весь наш костел тут на Витебщине, переживая узнеслую, радостные хвилины, радостную подею, еще двух молодых святаров мають увайсці прыняць на сабе вось эту паслугу, так важную, так узнеслую, так патрэбную кожнаму чалавеку. Напэўна, да гэтага быў свой час падрыхтоўкі. Яшчэ раней, так як сёння нам пра гэта нагадвае Ерамія, Бог нават перш чым яшчэ стварыў ваўлонні, перш чым даў жыццё, ужо бачыў, ужо ведаў, кім будуць. І сёння гэтую ідэю, гэты план Бог рэалізуе. Часта кажуць, што ў жыцці чалавека раней ці пазней узнікае той момант, сітуацыя, падзея, якая дзеліць ягонае жыццё на две паловы. На жыццё да гэтага моманту і жыццё пасля. Вось сёння для Іллі і для Еўгенія якраз такі дзень, які дзеліць жыццё на палову, на две часткі. Тое, што было раней, і тое, што мае быць пасля. Вялікая, узнёслая і, скажам так, як ёсць, немагчымая для чалавека, для яго людскіх сілаў, для выканання місіі. Ерамій нам пра гэта сёння кажа: «Пане, як я пайду? Я яшчэ малы». Пан Бог кажа: «Не кажы, што ты малы. Рука Пана дакранае вуснаў чалавека». Сёння рука Пана дакранае вашых вуснаў, вашага сэрца, вашых рук. І Бог укладае ў вашыя вусны сваё слова. І таму гэта ўжо не проста чалавек. Так, застаецца узятым з людзей, але ўжо ў іншай якасці да людзей пастаўлена. Што ж трэба для таго, каб гэтую місію споўніць? Апостол Павел нам сёння выразна нагадвае, падкрэслівае, заахвочвае, просіць паступаць згодна з гэтым пакліканнем. І, напэўна, да гэтага рыхтаваліся. Была законная фармацыя для нашага дыякана Іллі, самаряне, якія сёння тут прысутныя, перажываюць вельмі моцна, бо яшчэ адзін брат-айцец уваходзіць у гэтую супольнасць у якасці святара. Наш дыякан Еўгеній, які таксама ў сваім жыцці, у пэўным сэнсе, дасведчыў гэтага супольнага жыцця, адбыў фармацыю нават за мяжой. І таму маем тут сёння двух падрыхтаваных да гэтай паслугі людзей. Але я хацеў бы сёння звярнуць увагу на адну вельмі важную рэч, істотную перадусім для паслугі святара, яна важная для кожнага чалавека. І зноў жа, на што звяртае нам увагу і апостол Павел. Вельмі добра зразумеў гэта ў сваім жыцці, у сваёй паслузе.
Памятаем, ведаем гэтую асобу, ён быў абраны пасля, можа, дзесьці на пачатку камплексаваў, што не меў гэтай магчымасці ўбачыць Езуса Хрыста за жыцця і нават тлумачыцца пазней, што ён тым не менш быў абраны Богам. Пералічвае нават у сваім пэўным моманце свае якасці, свае тытулы, што і быў габрэем, што і быў фарысеем, і рымлянінам адначасова, што вучыўся у Гамалііла, аднаго з найвышэйшых на той час тэолагаў. Але тое, што найбольш сабе цэніць, і аб чым кажа, што панад усе гэтыя якасці ён цэніць сваю слабасць. І тлумачыць, што менавіта ў слабасці дасканаліцца моц чалавека. Што гэта азначае? Слабасць, што ж такое слабасць? Свет сёння перажывае гэтую слабасць. Праз эпідэмію ён адчуў гэтую сваю слабасць. Перапрашаем Бога за нашыя слабасці, якія вядуць нас да граху. Але што мае на ўвазе апостол Павел? Мае на ўвазе той стан чалавека, у якім ён, адчуваючы свае абмежаванні, усе свае спадзяванні складае на Бога. І гэта вельмі важная рэч. Ласка Божая, сёння, якую атрымаюць святарства, яна будуе на натуры. І Бог дае чалавеку здольнасці, той час фармацыі, якую перажылі, напоўніла чалавека адпаведнымі якасцямі, але Бог сябе імі не абмяжоўвае. І заданнем чалавека, што азначае паступаць годна паклікання, якога атрымання, гэта проста-напросто дазволіць Богу дзейнічаць праз сябе. Гэта прыгожа гучыць, а гэта вельмі нелёгка здзейсніць. Чаму? Бо ёсць у чалавека такое наступства граху першароднага, якое называем пыхай, ганарыстасцю чалавека. І яна перашкаджае кожнаму. Перашкаджае мне, як біскупу, перашкаджае святарам, вам будзе перашкаджаць. І пыха, быць таго свядомым, што будзе 3 гадзіны танчыць на вашым гробе пасля пахавання. Такі наш лёс. Але разам з тым маем з гэтым змагацца. Езус нам таму прыклад падае, паглядзіце, Бог, які прыйшоў у гэты свет, стаўся падобным да нас ва ўсім. Ён абмежаваў сябе сваю боскасць. Будучы ў постаці Божай, стаў паслухмяным аж да смерці, стаў слугою. Я не прыйшоў, каб мне служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё дзеля адкуплення многіх. Сам Езус нам паказвае прыклад смірення, пакоры, Божая Маці, ці Мар'яне, якія прысвячаюць сваю паслугу, заступніцтву Богородицы. Яна казала: «Вялікія рэчы ўчыніў мне ўсемагутным Бог, узглянуў Бог на пакору сваёй слугі». Бог узвышае пакорных. Бог дзейнічае праз пакорных. І вось што ж тут мае у гэтым слабасць чалавечая? Ёсць такі парадокс. Гэта людская слабасць, людскія абмежаванні, яны вельмі моцна выхоўваюць нас у пакоры. І Бог будзе пра гэта клапаціцца, Ён будзе вучыць вас гэтай пакоры. Маеце над сабой біскупа, маеце над сабой прылажоных, настаяцеляў, праз якіх Бог будзе ламаць вашыя планы, будзе патрабаваць паслухмянасці і гэтак далей, і гэта не будзе проста, гэта будзе балюча. Але гэта адзіная дарога. Для таго, каб гэтая Божая моц, Божая ласка дзейнічала праз вас. І таму апостол Павел нават у пэўным моманце кажа, што пайсці за Богам, гэта шаленства ў пэўным сэнсе. Сёння, мои дражэнькі, маем тут 2 шалёных людзей, якія адважыліся пайсці гэтай дарогай. Але гэта Божае шаленства. Гэтага Божага шаленства сёння патрабуе свет. Езус нам сёння пра гэта кажа. Маеце быць соллю для гэтага свету, які псуецца вельмі моцна.
Вы соль зямлі. Езус прыгадвае, што калі гэтая соль пачынае траціць смак, ну гэта ўжо тады катастрофа. Это ўжо беда. Святар, ён павінен мець смак. Сёння набываеце гэты смак. У чым ёсць смак святара? Смак яго духоўнасці. Святар – гэта асоба духоўная. Ведаеце, часам, вось, калі мы пачалі перажываць это адраджэнне касцёла, дзесьці такой матывацыяй для маладых хлопцаў, якія ўглядаліся ў святарстве. Я дзесьці гэта, для мяне это было калісьці цудам убачыць святара, не ведаю, адкуль бяруцца. Памятаю сваё ўражанне, якое калі убачыў першы раз клерыка. Хто такі, да? Хлопец у сутане, нешта касмічнае это было. Ось, але дзесьці закрадалася такая спакуса паліць: о, гляньце, гэта ж чалавек, які мае ўзровень, мае умовы да жыцця, мае машыну, мае, часам кажу, спіць на грашах і так далей. І вось беда, калі чалавек кіруецца гэтай такой матывацыяй. Думаю, што сёння, напэўна, гэтага ўжо няма. Але нават калі было, то фармацыі на прастуе чалавека. Але гэта той момант, якога чалавек павінен пазбаўляцца. Гэта якраз тое, што ўбівае чалавека ў пыху. І вось менавіта таму Езус і Павел, апостол Павел нам сьогодні пригадує про эту слабость чоловічу. Поступайте згодно з покликанням у покори. Гэты дар, які атрымліваеце сёння, гэта дар дармовы ад Бога. За гэта не плаціцца. Выключны дар, вялікі дар, але ён дармовы. Што гэта азначае, што ім нельга гандляваць. Гэтым дарам нельга гандляваць. Ён дадзены для паслугі, але паслугі бескарыснай. Паслугі, якая чалавека рыхтуе да вечнасці. Праз прапаведанне слова, праз удзяленне сакраментаў, вялікая моц, прабачаць грахі. Прабачаць, мы часам прызвычайваемся, як святары, столькі споведзяў слухаеш, столькі свайго жыцця, нават хто гэта калі палічыў, колькі разоў святар за жыцця прабачае свой грэх, часам можам прызвычаіцца да гэтага. Нельга гэта рабіць. Мусім усведамляць, наколькі гэта вялікі і выключны дар. Ён дармовы. Не можете служыць Богу і мамоне. Не можна служыць мамоне. Таму гэтыя рэчы, якія нам людзі не шкадуюць і часам кажуць, што прыслугоўваюць, і лепшая машына, і лепшыя умовы. Ёсць, няхай будзе. Это сёння патрэбныя рэчы. Але ніколі не могуць стацца мэтамі. Вось гэта тады беда. Гэта тое, што павінна служыць дабру. І вось менавіта таму Бог дапускае і выбірае слабых гэтага свету, малых, абмежаваных. Няхай гэта абмежаванне нас, вас, як будучых святароў, ніколі не зняхвочвае. Гэта добра, што ёсць. Гэта добра, што я шмат не магу. Бо я тады становлюся больш пакорным чалавекам. І тады я адчуваю, што гэта не я раблю, гэтыя рэчы, што праз мяне дзейнічае Бог. І гэта вельмі важна, і гэта істотна. І гэта тая духоўнасць, якая надае смак маёй паслузе. І людзі гэта адчуваюць. І людзі бачаць, і імкнуцца, і шукаюць сёння сярод такой вялікай колькасці святароў, шукаюць духоўную асобу, якая жыве з Богам, праз якую прамаўляе Бог, праз якую дзейнічае Бог. І гэта ёсць тая соль, якая сёння ратуе гэты свет. І гэта ёсць тое святло, якое мае свяціць, якое ось тое заданне святара, каб людзі хвалілі Бога. І вам сёння жадаем, каб гэтую паслугу вы менавіта такім чынам споўнілі. Каб людзі праз вас, гледзячы на вас, гледзячы на вашу паслугу, праслаўлялі Бога. І яшчэ адзін вельмі важны момант, калі гэта можна зрабіць, калі можна прыняць спакойна свае абмежаванні,
калі можна глядзець смела ў вочы небяспецы, рознай небяспецы, ну, гэта тады, калі чалавек любіць. Езус прыйшоў у гэты свет, які на пачатку стварыў з любові, прыйшоў таксама з любоўю і кліча ў любові. І ён дзейнічае, пакідае нас заўсёды свабодным. І сёння, тую вашу згоду ён прымае. А часам, калі наша воля ідзе ў адваротным накірунку, калі воля ідзе не ўласцівай дарогай, ён таксама гэта прымае. Але церпіць. Але не абмяжоўвае чалавека. Ён прымае нас настолькі вялікая, і тут праяўляецца вялікая пакора Бога, што ён не затрымлівае чалавека, ён пакідае нас да апошняга свабоднымі. Чаму б любіць чалавека? І вось жадаю вам, каб вы зразумелі, каб вучыліся вось гэтай Божай любові, якая будзе вас весці шляхам выпрабавання, шляхам цярпення. Любоў, цярпенне, на жаль, заўсёды ідуць побач. Але гэта дарога да спаўнення свайго задання, гэта дарога да свайго асабістага шчасця. І няхай гэта будзе, няхай гэтая паслуга, якую сёння на сябе прымаеце, няхай учыніць шчаслівымі вас, няхай учыніць шчаслівымі і тых людзей, да якіх пойдзеце. А вас, мае даражэнькія, якім дзякую за тое, што выхавалі. І звяртаюся зараз, конечно, ў першую чаргу да сям'і і Іллі, і Евгенія, да бацькоў, да маці, якія сёння перажываюць перад усім наймацней, напэўна, з усіх, за сваіх дзяцей. Звяртаюся да вас, дарагія парафіяне. Перажылі розных, бачылі ўжо розных святароў, якія працавалі тут. Але сёння глядзім з надзеяй на гэтых двух маладых хлопцаў. З надзеяй, але разам з жаданнем. Жаданнем ім дапамагчы, памятаем пра тое, што святар, які найбольш паддадзены выпрабаванням, спакусам, злы дух, ён імкнецца знішчыць пастара, каб расцярушыць авечак, таму святар патрабуе нашай малітвы. Тым больш той святар, якому дзесьці там падвінулася нага, ён патрабуе малітвы. Не асуджэння хоць, можа гэта нам найчасцей прыходзіць. Вось ён такі, а такі. Ці дастаткова за яго малюся? Ці пашчу за гэтага чалавека? Яшчэ адзін момант, ужо тут на гэтую тэму не кажу, ведаеце. Тое, што якраз і дапамагае нам трываць, між іншым, у пакоры кожнаму святарам і свецкім людзям, пост. Ці ахвяруюся за гэтага чалавека, якога Бог паклікаў і праз якога ён дае мне сваю ласку, праз якога хоча прывесці мяне да неба. Таму сёння гэта важны момант, выключны момант для нашых кандыдатаў, але і для ўсёй парафіі. Для вас сёння прадстаўнікі, вось гэтыя наймацнейшыя, якія сёння сабраліся, але для ўсёй парафіі. З гэтага моманту няхай яшчэ два святары будуць аб'ектам вашай малітвы. І тады пераможам. Тады гэтае Божае валадарства, якое прыйшоў Езус збудаваць у гэтым свеце, стане магчымым і тут, і на гэтай зямлі. Такі наш лёс, змаганне. Але заўсёды зможам перамагчы, бо Езус перамог гэты свет. Не бойцеся, я яго перамог. Калі ён ёсць з намі, то хто ж будзе супраць нас? А тое, што ёсць яшчэ двое слугаў ягоных, як Езус сказаў, там, дзе я, там будзе слуга мой. Гэта толькі яшчэ адзін повод да радасці, бо Бог ёсць на гэтай зямлі. Бо ёсць тыя, хто хоча яму служыць, і няхай гэта робіць у пакоры, няхай гэта робіць з радасцю, няхай гэта робіць па-божаму, чаму вам усё сэрца жадае. Амен.